І тады закахалася хмара у паплавы ад расы прамяністыя і ва ўсю Беларусь маю чыстую, у мары бору, у палёў абшары. І заплакала ад кахання, і слязою чыстай абмыла ўсе абшары зямлі маёй мілай, усе калыскі яе і магілы, усе змярканні яе і світанне. І пад птушак зялёны гоман нарадзіліся для абшараў плод кахання бору і хмары, мой Дняпро і бяроза і нёман.